Час мінае, і час застаецца. Час працякае зараз праз нас, і той самы час наша будучыня. Мы змяняем яго ў гэтыя хвіліны, каб зразумець праз гады ці праз стагоддзі, што па-сапраўднаму у нас атрымалася і што за шансы мы змарнавалі. Здаецца, што так вось проста аналізаваць справы мінулыя, даць ім адзнаку і, магчыма, пекліва выказацца пра хібы і недарэчнасці постацяў минулых дзён, кідаючы ў іх бок, папрокі за тое, што яны не прадказалі будучыню, не здагадаліся пра напрамак пераможнага шляху. 25 сакавіка – гэта магчымасць не проста ўспомніць прыкметную дату ў гісторыі нашай дзяржавы. Гэта не толькі чарговая згадка пра страчаныя магчымасці, пра змарнаваныя надзеі і пра бязлітасны лёс. Гэта магчымасць зразумець, чаго так карціла нашым продкам, што яны рабілі тыя ці іншыя крокі і чаго ў рэшце рэшт мы, магчыма, самі хочам зараз. Як бы нам не падавалі часам пад салодкім соусам, але ж ніколі шлях да незалежнасці не бывае ўсыпаны пялёсткамі ружаў ці выкладзеныя дыванамі з ганаровай вартай па баках. Кожнаму народу ў розныя гістарычныя перыяды даводзіцца і будзе трэба прадзерціся праз цяжкасці і выпрабаванні, каб данесці пра сваё права быць гаспадаром ва ўласнай хаце. Беларусы не выключэнне з гэтага шэрагу. Станаўленне беларускай дзяржаўнасці было і ёсць вельмі няпросты працэс. Падчас гэтага руху перад нашым народам неаднойчы ўзнікалі пагрозы страты ўласнай ідэнтычнасці, але не паланізатарскія памкнення часоў Рэчы Паспалітай, ні русіфікацыя перыяду расійскай імперыі не здолелі спыніць працэсы фарміравання беларускай нацыі, якія заканамерна прывялі да адной з самых вядомай і часткова паспяховай спробы пабудаваць беларускую незалежную дзяржаву, якая і адбылася ў выглядзе абвяшчэння БНР – Беларускай Народнай Рэспублікі. Час тады быў вельмі складаны. Працягвалася крывавая, вельмі жорсткая Першая сусветная вайна. Як і шматлікія войны нашых блізкіх ці трохі больш далёкіх суседзяў, яна праходзіла праз нашу тэрыторыю і прынесла гвалт, голад, забойства і іншыя пакуты. Тутэйшы край вызначаўся вялікімі гульцамі тых часоў, з аднаго боку як буфер перад магчымым праціўнікам, з другога першым плацдармам для захопу тэрыторыі іншай імперыі. Ну а між тым мінуў даволі працяглы тэрмін, калі насельніцтва гэтай часткі свету магла сама вызначыць свой лёс і мела сваю дзяржаву, свае законы і сваіх герояў. Цалкам магчыма, што калі б не знешнія абставіны, то ўсё прыйшло б да таго, што нам давялося б аднаўляць страчанае як некаторым народам. Нагадаю, што адны з самых вядомых прыкладаў уртавання, напрыклад, моў, гэта такія як гавайская, іўрыт, ірландская, чэшская, шатландская і іншыя. А вось мы, дзякуй Богу, былі пазбаўлены такой долі, і беларуская мова зараз адносіцца да адных з самых распрацаваных і багатых моў свету. Шмат для таго, каб мы не страцілі сваё мінулае і каб задумаліся, якімі мы хочам бачыць сябе ў будучым, зрабілі апантаныя сыны нашай зямлі з канца 1917 года па канец 1918. Менавіта ў той час разбураліся калісьці магутныя і быццам бы непахісныя імперыі. Беларускую зямлю зноў разрывалі на часткі, гэтым разам савецкая Расія ды кайзерская Германія, але нават у той неспрыяльнай сітуацыі знайшліся патрыёты сваёй зямлі, якія дэкларавалі права беларусаў самастойна вырашаць свой далейшы лёс. Вынікам гэтаму сталі 3 устаўныя граматы БНР. Першая была выдадзена 21 лютага 1918 года. Гэта адбылося ва ўмовах часовага безуладдзя, калі ўрад бальшавікоў з Мінску ўжо ўцёк, а немцы яшчэ не дайшлі. І менавіта тады прыхільнікі беларускай дзяржаўнасці, якія аб'ядналіся вакол рады першага ўсебеларускага з'езда, дэкларавалі права беларускага народа на самавызначэнне, а таксама ввясцілі сябе часовай уладай у беларускіх губернях.
Другая устаўная грамата пабачыла свет 9 сакавіка і стала своеасаблівым адказам на ганебны брэсцкі мір, па выніках якога беларуская зямля без згоды на тое беларусаў апынулася падзеленая паміж Расіяй і Германіяй. Паводле гэтага дакумента ў межах этнічнага рассялення беларускага народа абвяшчалася Беларуская Народная Рэспубліка як дэмакратычная дзяржава, пабудаваная на прынцыпах усеагульнага выбарчага права, пазбаўленая любых дыскрымінацый па гендерных, нацыянальных ці рэлігійных прыкметах. Дзяржава са свабодай слова, друку, сходаў, забастовак сумлення. Дзяржава, сімваламі якой сталі бела-чырвона-белы сцяг і герб пагоня. І нарэшце 25 сакавіка была прынята трэцяя устаўная грамата, згодна з якой абвяшчалася незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі. Менавіта гэтую дату і прынятая сёння лічыць днём волі, днём БНР, ды і ў нейкай ступені днём нараджэння новай беларускай нацыі. Бясспрэчна, не ўсё складалася гладка ў гісторыі гэтай дзяржавы. Яна была ўтворана ў неспрыяльных умовах нямецкай акупацыі, таму яе незалежнасць мела часам дэкларатыўны характар і не паспела цалкам развіцца і рэалізавацца ў паўнавартасную структуру. Можна шмат спрачацца, чаго не хапіла часу, грошай, сапраўдных лідараў, фарту, магчыма, усяго гэтага разам ці нечага іншага. Так ці інакш, але ўдзельнікі рады БНР так і не здолелі тады дамагчыся шырокага прызнання новай дзяржавы. Больш за тое, яны дапусцілі шэраг прынцыповых палітычных памылак кшталту тэлеграма кайзеру Вільгельму, якая ў выніку прывяла да расколу ў шэрагах рады. Але галоўнае, што 25 сакавіка 1918 года упершыню была аформлена права беларускага народа на незалежнасць сваёй зямлі, права на нацыянальнае самавызначэнне, ды і зрэшты звычайную людскую годнасць, права быць гаспадаром ва ўласнай хаце. Упершыню кліч беларусаў прагучаў, так можна казаць, ва ўсю моц. І ў вялікай ступені, дзякуючы гэтаму, далейшая гісторыя беларускай дзяржаўнасці атрымала працяг. Абвяшчэнне незалежнай БНР стала магутным прэцэдэнтам, паводле якога зацвярджаўся сам факт існавання беларускай нацыі. Таму ў вялікай ступені яно падштурхнула пазней бальшавікоў да стварэння беларускай савецкай сацыялістычнай рэспублікі. Наперадзе былі яшчэ доўгія дзесяцігоддзі крышталізацыі беларускай нацыянальнай ідэі і як вынік стварэння незалежнай Рэспублікі Беларусь, якая з'яўляецца нашым агульным домам. Мала атрымаць незалежнасць. Яе яшчэ трэба утрымаць у сваіх руках. Але мы ведаем, што рукі большасці беларусаў моцныя і галовы светлыя. І мы маем падставу не проста спадзявацца, што незалежную Рэспубліку Беларусь чакае доўгая і шчаслівая будучыня, але і рабіць гэта самім. І, безумоўна, не варта забывацца пра знакавыя даты ўласнага мінулага, як, напрыклад, 25 сакавіка, дзень волі, дзень нараджэння БНР, дзень нараджэння беларускай нацыі. Жыве Беларусь, жыве вечна!